Добрый день. Завуць мяне Валентина Александровна Галожина. Я з'яўляюся даўнім чытачом Азярніцкай сельскай бібліятэкі. Я прымаю удзел ва ўсіх мерапрыемствах гэтай бібліятэкі. Мяне вельмі цікавяць часопісы, газеты. І таксама я вельмі люблю нашага даўняга земляка і майго суседа Пятра Навуміча Дабрыяна, сучка Алеся. І вось хачу я вам прачытаць адзін вершык, які мне вельмі запаў у душу. Куды вачыма не зірні, не да драбніц усё знаёма, дзе поіць рэчку альшыну, дзе сам сад цвіце пры кожным доме, і дарагімі сталі мне усе сцяжыны палявыя, прытулак буслаўнага мне і тыя ліпы векавыя. Гудуць машыны на палях, ім падпявае вольны вецер, які шырокі ў нас прасцяг, няма такога ў цэлым свеце. Мне Азярніца вёска таксама дарагая, як і мая вёска, дзе я нарадзілася. Дзяцінства маё прайшло у вёсцы Мілавання Слонімскага раёна. І вось адкуль назва пайшла гэтай маей вёскі, мне расказваў мой дзядуля, што ішла адна жанчына з малым дзіцём. Вельмі спякотны быў дзень, хацелася піць, смага замучвала, і вось яна дайшла да невялікай крынічкі, вакол якой раслі альшыны, лаза. Яна напілася гэтай вады і прысела ў цяньку гэтых альшынах і сказала: «Ах, якая смачная тут вода, і якая мілая тут мясціна». І вось пайшла назва гэтай вёскі Мілавання. Двароў там было немнога, але затым она разбудавалася. І яшчэ помню, калі мой дзядуля спяваў такую песню. Вельмі ён прыгожа спяваў, з такім натхненнем. Магу хоць адзін слупок заспяваць. Ці ўсе нівы пакошаны, ці ўсе сенажаці, пытаецца сын у мацеры, ды каторую браці. А ці тую багатую, што волы каровы, а ці тую сіраціначку, што чорныя бровы. У багатае няўдалае валы паздыхаюць, а ў беднае сіраціначкі бровы не зліняюць. Багатая няўдалая па воліках плача, а бедная сіраціначка в карагодзіку скача. Ці ўсе нівы пакошаны, ці ўсе сенажаці, пытаецца сын у мацеры, ды каторую браці. Ён вельмі тады расказваў і ўсё гаварыў, што як несправядліва было, як багатае няўдалае і застаўлялі браць, потому што зямлі ў яе было многа, і яны жаніліся на нелюбімых. І так яны ўсё жыццё праходзіла іх у нелюбві. В Азярніцы я жыву з 1968 года. Тут нарадзіліся мае дзеці. Але гэтая Азярніца, як тое маё Мілаванне, дзе прайшло маё дзяцінства, вельмі дарагія для майго сэрца. Так і хочацца туды паехаць, паглядзець, дзе прайшло маё дзяцінства.
Хочацца пажадаць, каб у кожнай вёсцы было многа дзяцей і каб звонкі смех іх радаваў людскія сэрцы.